Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любов Бога Отца и єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, у недільну урочистость, у свята Пасхи Пана. Триваємо місяці кастричнику, таким самим пригожим і, махчима, самим розним серед усіх місяців году, бо маємо тут і сонечко, і різні кольори, і шерсть, і дощ, і часами то тепло, то вельми зябко і холодно. Часами так хтось каже, що кастричник і з ягулом в осінь – це період найбільш подобний до чоловічого життя. Він таке різне у своїх проявленнях. І так хутко може все мінятися. І пригожостю тим, що Бог, ось, і що це вельми добре і пригоже символічно віддати сьогодні, приходить у тую речаїсність, яка є. Він не вибирає приходить, коли тільки сонечко, або не вибирає приходить тоді, коли тільки темно і страшно, а приходить завсюди, коли ми збираємося разом. І важливо про це пам'ятати, що Бог хоче приходити до нас, таких, які ми є, тоді, коли Він вибере, коли захоче. І за це Богу дякуємо, а цю святу мшу целебрую в інтенції нас усіх, нашої парафії, особливо доручаємо усіх тих, хто найбільш нашої молитви сьогодні потребує. Каб ми могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, Всюди Панну Марию, ангелов и святых, браты и сестры, молиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі
Помолимся. Усемагутны вечны Божа, дапамагай нам заўсёды ахвотна выконваць Тваю волю і служыць Табе са шчырым сэрцам. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги пророка Ісаї. Так каже пан своєму помазаннику Кіру: «Я тримаю моцно ягонную правицу, каб покорить перед обличчем ягонным народы и развязать поясы королев, каб отчинить перед им двери, каб брамы не были зачинены, деле слуги моего Якуба и Израиля, выбранника моего. Я назвал тебе именем твоим и дал тебе гонорливое имя. Хоць ты і не ведаў мяне, я пан, і няма іншага, апроч мяне няма Бога. Я падпяразу цябе, хоць ты не ведаў мяне, каб даведаліся ад усходу і да захаду сонца, што няма нічога апроч мяне, я пан, і няма іншага». Гэта Слова Божие. Спявайте Пану новую песню, спявай Пану вся земля, оповядайте між племёнами про славу Яго, поміж усіми народами про цуды Ягония. Великий Пан и вельми прославленный, Ён грозный понад усими богами, бо все боги народов идолы, а Пан створил небесы. Отдайте Пану славу и моц, отдайте Пану племен и народов, отдайте Пану славу и моц, отдайте Пану славу, деля имя Ягонага, приносьте ахвяры в охоте в Ягоны дядинцы. Отдайте Пану славу и моц, поклонитесь Пану величной святыни, дрыжи вся земля перед Яго обличам. Кажите між племенами Пан владарить, и Он будет судить народы справедливо. Отдайте Пану славу и моц.
Читання першого послання святого апостола Павла до Тессалоникийцев. Павел и Силуан и Тимофей до костела Тессалоникийцев, у Богу Отцу и Пану Иисусу Христе. Ласка вам и спокой. За всіх вас завсёды дякуємо Богу, узгадуючи вас у молитвах наших, неоспинно пам'ятаючи про вашу справу віри і клопот любові, і про терпливую надею на Пана нашего Иисуса Христа перед Богом и Отцом нашим, ведаючи, умилованные Богом браты, про выбрание ваше. Бо наше Евангелие не было до вас только в слове, але и в силе, и в Святым Духу, и в полной переконаности. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Сяєте ніби світачі у світі, тримаючи слово життя. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час фарисеї пайшлі і раїліся, як би зловіць Єзуса на словах. І паслалі да яго вучняў сваіх разам з прыхільнікамі Ірада, каб сказалі: «Настаўнік, мы ведаем, што ты праўдзівы і шляху Божаму праўдзіва навучаеш, і не зважаеш ні на кога, бо не глядзіш на асобу чалавека. Таму скажы нам, як табе здаецца, ці належыць даваць падатак Цэзару, ці не?» Але Езус, ведаючы здаслівасць іхнюю, сказаў: «Што вы прабоўваеце мяне, крывадушныя? Пакажыце мне падатковую манету». Яны прынеслі яму дынар. І кажа ім: «Чыя гэта выява і надпіс?» Кажуць яму: «Цэзара». Тады кажа ім: «Дык аддайце Цэзарава Цэзару, а Божае Богу». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, калі ласка. Хто можа. Як мы сёння ўжо разна пачулі, сённяшняе Божае Слово пра ўсё тое, што нам так падабаецца, пра грошы і пра палітыку. Вось, і сапраўды сёння мы чуем, што Езуса хочуць злавіць на словах. Каб трошкі паясніць, што адбывалася, каб добра зразумець тое, чаму гэтае пытанне для Езуса, якое ён пачуў, было так небяспечным, у двух словах паясню, што адбывалася, бо мы ведаем, што ў той час святая зямля, Палестына, была пад акупацыяй Рыму. Вось, Рымам кіраваў Цэзар, які, канешне, шчыканіў свае манеты, і ўвогуле казаў, што не толькі кіраўнік імперыі, але таксама Бог гэтай імперыі. Так? І вось, і агулам усе правінцыі, усе тыя акупаваныя землі мелі плаціць падаткі. Калі не памыляюся, іх было 3. Быў такі пазямельны падатак, там з таго, што дасць зямля, там частку натуры плацілі, частку грашыма, напрыклад, там з зерня, з віна, там яшчэ з чагосьці.
быў падаходны падатак, хіба там у залежнасці ад доходу чалавека, вось там 1% кожны меў плаціць у залежнасці, вось там якія былі нюансы. І таксама быў падатак з асобы, за то, што ты жывеш, просто вось сябе падатак, які быў якраз такі вось, пра які сёння рэч гаворыцца, гэтая падатковая манета, дынар. Вось на ёй таксама была выява гэтага Цэзара. Сапраўды падаткі былі цяжкою ношай для народу ізраільскага, але таксама абражала габрэяў тое, што на гэтых манетах была выява Цэзара, які называў сябе Богам. Ведаем добра са святога Пісання, што не можна было рабіць выяву нейкіх багоў у Ізраілі, а тым больш, што Ізраіль верыў у адзінага Бога, і ніхто не меў права прысвойваць сабе такі тытул. Таму як бы нават з нейкага боку нават насіць такія манеты для іх было такім троху чымсьці агідным. І вось пытанне, якое задалі Езусу, на яго правільнага адказу не было. Як бы Езус не адказаў, ён бы ўсё роўна штосьці страціў. Каб ён сказаў, што не трэба плаціць падатак, так? Народ бы сказаў: о, маладзец, да, вот мы таксама вот не любім гэтыя манеты. Але фарысеі бы далажылі гэта кіраўніцтву акупацыйнаму Ізраіля, і Езуса бы арыштавалі, таму што сказаў, падняў бунт, не плаціць падатак Цэзару. Каб сказаў плаціць, то, можа, з рымлянамі было б усё ў парадку, але увесь народ бы расчараваўся, увесь народ сказаў бы, ну вось, нават не той, што расчараваўся, бы сказаў, што вось, супраць закону Езус гаворыць, трэба яго каменаваць. У любым выпадку, як бы, пытанне было вельмі добра прадуманае. Але і гэтае пытанне, дарагія браты і сёстры, яно у нейкім сэнсе і недалёка ад нас у нашым жыцці. Бо мы сапраўды, я думаю, многія з нас тут задаём Богу пытанні, якія датычаць нашага таксама грамадскага жыцця. Бо як ты не круці, што б нам не гаварылі, кожны чалавек, ён са сваёй натуры сацыяльны. Мы не можам жыць адзін без другога. Усе гэтыя сувязі, якія мы будуем штодзённа на працы, у месцах, у крамах розных, у аптэках, у банках, дзе мы ёсць, яны заўсёды пацвярджаюць узаемную залежнасць нашу адзін ад другога. Немагчыма сказаць, што чалавек, вось, там, ты пра гэта не павінен думаць. Ты сацыяльны чалавек, і мы ведаем, што гэта не проста жыць у грамадстве, у соцыуме, і кожны чалавек, і мы робім памылкі, іншыя людзі, і мы ўсе разам ад гэтага церпім. І часта задаём такое пытанне: Божа, скажы, як рабіць? Не раз мы задавалі пытанне, чаму касцёл павінен выразна сказаць, як трэба жыць, што рабіць? А ў адказ часта бывае невядома што, цішыня. Што думаць, што рабіць? Няма. І вось у такую троху гульню, скажем, прапануюць згуляць Езусу. Але Езус, ён не гуляецца ў гэтую гульню. Ён не падаецца на гэтую правакацыю, ён сыходзіць зусім іншага пункту гледжання. Вось, і дзіўным чынам, магчыма, адзіным магчымым выходзіць з гэтай пасткі, з гэтай лавушкі, якую яму паставілі. І каб не расцягваць, хацеў бы звярнуць увагу на дзве рэчы, якія, можа, нам у жыцці хоць троху дадуць святла, дапамогуць вось у такіх складаных пытаннях прымаць нейкія рашэнні. Першая рэч – гэта тое, што Езус, як мы заўважым, усю яго дзейнасць, ён, як бы нам не хацелася, не дае нам выразных нормаў, сцэнарыяў, як і што трэба рабіць. Езус дае прынцыпы, таму яго навучанне, яно заўсёды маладое, заўсёды актуальнае. Таму што Езус не прапісвае табе, што ты як, у які бок глядзець, што павінен рабіць, куды павярнуцца, што ўзяць, што аддаць. А ён дае прынцыпы. А прынцыпы Езуса мы ведаем. Любі Бога усім сэрцам, усёй душою, усім розумам тваім, а бліжняга як самога сябе. І вось, калі трэба прыняць нам нейкае рашэнне, у тым ліку сацыяльнае, грамадскае, задаць трэба сабе пытанне, а чаго я шукаю? Ці шукаю свайго, ці шукаю дабра майго брата, маёй сястры, іншай асобы, з якога боку бы яна не была, ці падабаецца нам, ці не падабаецца, якая мая інтэнцыя ў маім сэрцы.
ёсць прынцып любові. І Езус кажа, што калі шукаеш добра іншай асобы, знойдзеш сваё добро заўсёды. Ёсць яшчэ такі прынцып, дзесьці так сфармуляваны больш сучаснай мовай, вельмі часта гэта папа Францішак паўтарае, кажа, не прымай рашэнняў адносна чалавека, толькі гледзячы ў запіс, а не гледзячы яму ў вочы. Каб прыняць правільнае рашэнне, трэба паглядзець на чалавека, яму ў вочы, чым ён жыве, з чаго ён церпіць, чаго ён баіцца, што ён жадае. Вось гэта немагчыма, вось часта мы хацелі бы, каб нам далі алгарытмы, далі сцэнарый, як трэба сябе паводзіць у тых ці іншых сітуацыях. Ведаю аднаго такога знанага, добрага такога дыпламата, вось ватыканскага, ён працаваў у гарачых кропках гэтага сусвету. Вось, і выязджаючы з адной такой гарачай кропкі, яго спыталі, дзе ён даволі добра выканаў сваю місію і нават многа такіх добрых рэчаў на карысць міру ў гэтым рэгіёне зрабіў, спыталі яго, вось у чым ваш сакрэт, чым вы кіруецеся, калі выходзіце да людзей, якія з розных бакоў ваююць. Ён кажа, ведаеце, часта ў жыцці мы чакаем заўсёды ад іншых сітуацый, але ў рэальнасці, калі прыходзім, сустракаем жывых людзей. Вось яго сакрэт у тым, што маючы перад сабой чалавека, ён бачыць чалавека, а не нейкую сітуацыю, альбо нейкую магчымую пагрозу, але нейкую выгаду ў ім, але бачыць чалавека жывога. І можна сябе запытаць, як я гляджу на іншых, ці я бачу свайго брата, які б ён не быў, які б ён не згодны са мной быў, наколькі бы яго паводзіны не былі супярэчлівыя з маімі. Ці таксама той, хто церпіць, ці я да яго неабыякавы. Вось пытанне такое, ці жыць так, як мая хата з краю, як часта пра беларусаў кажуць, ці жыць так, што быць актыўным, усё, ведаю, за ўсё змагацца, ўсё шукаць, адказу на ўсе магчымыя пытанні, ва ўсе магчымыя канфлікты ўваходзіць. Гэта пытанне не вырашыць без гэтых асноўных прынцыпаў, якія дае нам Езус. Чаго я шукаю, якіх людзей перад сабой маю, чые вочы ёсць у маім сэрцы. І другая рэч, якую захочу паразважаць, трохі тое, пра што добра разумнага чалавека зацытаваць, пра што я казаў на пачатку святой імшы, тое, што Бог прыходзіць у рэчаіснасць тую, якая ёсць. Пра гэта вельмі выразна і вельмі дзіўна, ашаламляльна гаворыць першае чытанне. Калі хтосьці уважліва слухаў, там ёсць такі момант, дзе Бог кажа перскаму цару Кіру. Перскі цар Кір, ён не быў з народу выбранага. Мы ведаем, што была сітуацыя гістарычная ў 586 годзе, калі была разбурана ізраільская святыня, і вавілонцы захапілі ўвесь Ізраіль і вывелі народ у няволю, дзе ён быў там каля 70 гадоў. Вось, быў раскіданы па розных землях паганскіх. І у пэўны момант гэты вавілон захапілі персы. Вось, і гэты перскі цар Кір, які нічога супольнага не меў ні з верай у адзінага Бога Ізраіля, ён даў загад ізраільцянам вярнуцца ў сваю зямлю і адбудаваць сваю святыню. Ён быў выбраны, і Бог кажа, я яго выбраў, гэтага чалавека, які ўвогуле нічога супольнага з нашай верай не мае. І, напэўна, габрэі, калі чытаюць гэты тэкст, іх троху вочы так, гэта не памяшчаецца ў галаве. Як той, хто не вызнае Бога, хто не вызнае нашага Бога адзінага, можа выконваць яго волю. І вось гэта чытанне паказвае нам прыклад таго, што Божыя думкі не нашыя думкі, яго шляхі не нашыя шляхі. І з другого боку, это вялікае суцяшэнне і надзея для нас, якія так перажываем, якія так церпім сапраўды, калі бачым, як многа крыві праліваецца сёння на гэтай планеце, на планеце Зямля, у розных рэгіёнах, на нашай зямлі, у нашых суседзяў, як многа людзей церпіць, і пытаемся, дзе Бог? А Бог вось у сённяшнім слове кажа, я не гляджу на тое, дзе ёсць толькі камфортныя ўмовы. Я прыходжу да тых, хто церпіць. І владарства Божае ёсць сярод вас. Яно пачынаецца з твайго сэрца.
Сэрца, якое здольнае перамяніць сваё мысленне, якое, урэшце, хоць вельмі цяжка гэта, не пачне раздзяляць мы, яны, я, ты, якое пачне казаць мы. Гэта вельмі складанае заданне. Гэта ў нашым сэрцы можа ўчыніць толькі Дух Святы. І для гэтага мы збіраемся тут на святой імшы, для гэтага мы спавядаемся, прымаем святую камунію, бо гэта канкрэтныя сродкі, якія могуць гэты цуд у нашым сэрцы зрабіць, каб бачыць у другім чалавеку майго брата. Бо адсюль пачынаецца мір, адсюль. У аб'явах мы пачуем заклік папы Францішка аб малітве за мір, дзе ён моцна падкрэслівае, што ад нас сёння залежыць гэты мір. Нам здаецца, што мы можам унесці, калі такія глобальныя рэчы дзеюцца, ракеты ляцяць. Можам, браты і сёстры, сапраўды можам. Усё пачынаецца з нашага сэрца. Як вайна не пачынаецца тады, калі пачынаюць страляць. Пачынаецца намнога раней, калі хтосьці ў сэрцы ўзненавідзеў і захацеў выкарыстоўваць другога для сваіх мэтаў, так і мір, і любоў пачынаецца адсюль, з таго, што ёсць у маім сэрцы, у маёй галаве. Да гэтага Езус нас запрашае. Аддайце Цэзарава Цэзару, а Божае Богу. І, можа, першае трэба запытацца, а што Божае? Што я павінен Богу аддаць? Божае – гэта нашае жыццё. Божае – гэта любоў, якую мы атрымліваем бясконца, а якую хочам прысвоіць сабе, з якой хочам карыстацца, але не несці за яе адказнасць. Бог кажа, аддайце Божае Богу, аддайце Яму належнае, справядлівае, узаемную павагу. Быць людзьмі, якія будуюць масты, якія шукаюць дабра іншай асобы. Хоць здаецца гэта нелагічна, хоць здаецца гэта наіўна, але Слова Божае такое, шукай дабра іншай асобы, не бойся, я з табою. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Праз Езуса Хрыста, які сваёй пакораю і прыніжэннем выслужыў нам годнасць дзяцей Божых, з даверам прадставім нашаму Айцу ў небе просьбы Касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб, абвяшчаючы Божае Слово і удзяляючы сакрамэнты, ён сведчыў аб збаўчай місіі Хрыста. Цябе просім. Молімся за святого Айца, каб у сэрцах людзей ён умацоўваў веру і абуджаў духу па вечных каштоўнасцях. Цябе просім. Молімся,
каб адносіны паміж касцёлам і дзяржаваю спрыялі развіццю рэлігійнага жыцця сярод людзей. Цябе просім. Молімся за сужэнцаў, каб іх сямейнае жыццё і праца спрыялі ўсталяванню Божага валадарства на зямлі. Цябе просім. Молімся за медыцынскіх работнікаў, каб яны з адказнасцю ставіліся да сваёй працы і імкнуліся наследаваць Божую міласэрнасць. Цябе просім. Молімся аб Божай дапамозе, апецы Маці Божай, вытрымцы і цярпенні у цяжкі час жыцця для Паўла. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб удзел у таямніцы святой мшы даваў нам сілы для пераадолення штодзённых праблем і клопатаў. Цябе просім. Попросім Божай ласкі, суцяшэння, дапамогі для ўсіх тых, хто церпіць на нашай зямлі, за ўсіх тых, хто церпіць ад войнаў, асабліва ва ўкраіне, у Ізраілі, у Палестыне. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёй ласкаю. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Бог, прими ахвяру з рук Твоих, прославление и хвалу имя Свое. Просим Тебе, милосердный Боже, да поможи нам служить при Твоим алтаре со щирым сердцем, каб нас очистила от грехов Твоя ласка и освятила ахвяра, якую Тебе складаем, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану, Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Хрыста нашага Пана. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю усклікаючы. Святый, святый, святый,
святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое пристя в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святымі, святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Молімся, Дайца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня,
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою». Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Вока Пана чувае над тымі, хто баіцца Яго, хто спадзяецца на ласку Ягоную, каб уратаваць ад смерці іх душы і жывіць іх у час голаду. Святло життя, освяти мою темру, оздорови
Помолімся. Ласкавий Ойче, учини, каб пленным быў наш удел в Евхаристии. Няхай яна дапаможа нам у жыцці зямным і падрыхтуе нас да жыцця вечнага. Праз Христа Пана нашага. Послухайте, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Канешне, перадусім шчыры дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёлу і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле і падграбаў лісты. Дзякуем за вашу працу і адказнасць. Можна прыходзіць у адвольным часе сярод тыдня і зграбаць лісты ў кучы. За кожнае дабро і малітву няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. Яшчэ так на тэму лістоў вельмі хацелася бы, дарагія браты і сёстры, звярнуць вашу увагу, уражлівасць узбудзіць, бо, як вядома, тыдзень таму была талака, на якую прыйшло чалавек, калі не памыляюся, там 15, і так заўважылі мы з братамі, што на талаку, на такую работу супольную вакол касцёла кляштара прыходзяць тыя самыя людзі, тыя самыя 15 там чалавек. І троху бачым нас намнога больш, гэта толькі 1/4 імшаў, нас сапраўды шмат, вельмі такіх здольных, прыгожых парафіянаў. І сапраўды, так, канешне, мы дзякавалі ўсім тым, хто прыйшоў на талаку, але можа тыя, хто яшчэ ніколі не быў, хто ніколі не прыходзіў, таксама хай ведаюць, што чакаем, што ўсё ж такі гэта наш супольны дом. Канешне, ён жыве і утрымоўваецца з вашых ахвяраванняў, але справа не толькі ахвяраў, але таксама каб клопату пра гэты дом. Бо, канешне, калі нехта іншы зробіць, заўсёды жыць лягчэй, але зусім інакш, калі хтосьці ўложыцца хоць трошкі, там пару лісцікаў падгрэбчы, то ўжо і гэтае месца становіцца больш родным. А сапраўды патрэба вялікая, тэрыторыя вялікая. На талацэ мы не паспелі яшчэ тую частку знешнюю ад забора падгрэбсці. Там таксама ёсць абавязак у нас падграбаць ад лістоў. Таму захвочваем да такой уражлівасці. Магчыма, што ў наступным тыдні яшчэ больш падрабязную аб'яву на гэты конт мы пачуем. Магчыма, будзе такі падзел па сектарам нашай тэрыторыі касцёла. І кожны жадаючы зможа ўпісацца, каб несці адказнасць за нейкі сектар. На гэтым тыдні адзначаем 23 кастрычніка у панядзелак успамін святога Яна Капістрана, прэзбітара. 28 кастрычніка ў суботу свята святых Сымона і Юды Тадэвуша, апосталаў. Прыгадваем, што месяц кастрычнік у касцёле прысвечаны Божай Маці і ружанцовай малітве. У сувязі з гэтым на працягу ўсяго месяца кастрычніка перад вячэрняй святой мшой ёсць ужо, штодзённа адбываецца о 17:20 ружанцовае набажэнства з выстаўленнем найсвяцейшага сакраменту. У чацвер адарацыя пачынаецца 16:00. Ружанец для дзяцей у кожную суботу о 11:30. Запрашаем дзяцей і бацькоў на супольную малітву. Набліжаецца таксама лістапад, месяц малітваў за нашых памерлых. І памятаем аб патрэбе добраўпарадкавання могілак нашых блізкіх. Адносна гэтага таксама хацеў бы пару слоў дадаць. Добраўпарадкавання могілак нашых. Перадусім, канешне, каб шанаваць тую прастору, дзе мы прыбіраем, каб бывае такое, што людзі самі прыбяруць сваю могілку, а потым там смецце за забор дзе-небудзь, альбо так дзе-небудзь у іншае месца кінуць. Бо ўсё ж такі гэта наша супольная такая, у якім сэнсе святыня, прастора такая сакральная, каб баць пра яе ўсю. Асабіста я памятаю, так мне ў сям'і ўсё даказалі, бабуля прасіла перад смерцю, кажа: дзеткі, што не ставце штучных кветак на гэтыя могілкі. Я так заўсёды так ціхенька, канешне, не смела, але людзей захвочваю паціхоньку адмаўляцца ад гэтых штучных кветак. Бо кветкі на могілках, нават калі ёсць абрад пасвячэння кветак, яны жывыя кветы, жывых кветак пасвячэння, яны выражаюць тое, што мы верым у жыццё. Паглядзім на кветкі жывыя. І калі бачым іх на могілках, гэта значыць, што ёсць тут вера хрысціянская. Кветкі жывыя сімвалізуюць веру ў васкрасенне.
Што сімвалізуюць штучныя кветкі? На гэта я вам адказаць не магу пытанне. Вось. А Беларусь гэта краіна з вялікай культурнай, глыбокай, прыгожай спадчынай. Вось. Але толькі ў нас можна ўбачыць такія штучныя кветкі на могілках, якія ані выгляду не маюць, ані значэння. Ну так, заахвочваю, можа так падумаць, можа замяніць іх лампадкамі, знічамі. Вось, гэта так. Ну таксама нясмела часамі так заахвочваю людзей падумаць пра тое, можа, калі хтось яшчэ не паставіў помнік у сваім родным, на якой бы мове хацелі помнік паставіць, на якой бы мове хацелі, каб нашыя ўнукі, праўнукі чыталі на могілках нашыя імёны, нашыя прозвішчы. Гэта таксама такое добрае пытанне. Адносна малітваў на могілках. У Лазаўцы святая імша за памерлых адбудзецца ў суботу 28 кастрычніка а 13:00, наступную суботу. З раскладам малітваў на могілках парафіі Лебедзева можна азнаёміцца на дошцы аб'яваў. Малітва на нашых вясковых могілках адбудзецца у суботу 28 кастрычніка у вёсцы Хожава а 10:00 новыя могілкі, 10:30 старыя могілкі. Вёска гарадок а 10:00 ось тыя польскія могілкі і потым пасля іх ужо новыя. 29 кастрычніка у нядзелю вёска Хоўхлава а 12:00, то бок пасля святой імшы. У пятніцу 27 кастрычніка а 19:00 па ініцыятыве папы рымскага Францішка ў нашым касцёле адбудзецца адарацыя і гадзіна малітвы ў інтэнцыі міру ў гэтым свеце. Заклікаем далучыцца да супольнай малітвы ўсіх парафіянаў. Асабліва заахвочваем мужчын, для якіх пасля адарацыі, то бок а 20:00 адбудзецца духоўная сустрэча ў класе. Моцна запрашаем усіх мужчын нашай парафіі, каб разам разважаць праўды веры і адкрываць таямніцы мужчынскага сэрца. Група ананімных алкаголікаў, што сустракаецца ў нашай капліцы, запрашае кожную апошнюю нядзелю месяца ў 13:30 усіх, хто сутыкаецца з праблематыкай алкагольнай залежнасці. Уваход вольны. Як звычайна, у аўторак вячэрняя святая імша з набажэнствам да святога айца Піо, і гэтую святую імшу можна слухаць праз радыё Марыя. Касцёл на працягу тыдня адчынены ўжо з 16 гадзіны. Можна прыйсці раней і памаліцца. Захвочваем наведаць нашу парафіяльную краму, дзе можна ўзяць карткі для запісу прозвішчаў нашых памерлых, за якіх будзем маліцца ў лістападзе. А таксама можна там набыць знічы, лампадкі на могілкі, а таксама рэлігійную літаратуру, часопісы і іншае. Яшчэ, калі ласка, хвілінку ўвагі, прачытаю зварот канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі адносна посту, малітвы і пакаяння ў інтэнцыі міру. Хвіліначку паслухайце. Дарагія браты і сёстры ў Хрысце, 18 кастрычніка гэтага года падчас генеральнай аўдыенцыі святы айцец Францішак, разважаючы пра шматлікія ваенныя канфлікты ў свеце, сказаў: «У свеце адкрыта шмат франтоў вайны. Няхай змоўкне зброя, няхай будзе пачуты крык бедных і дзяцей аб міры. Вайна не вырашыць ніводнай праблемы. Яна сее толькі смерць і разбурэнне. Яна павялічвае нянавісць, яна памнажае помсту». Пры гэтым пантыфік дадаў, што вайна перакрэслівае будучыню. Захвочваю вернікаў стаць на адзін бок у гэтым канфлікце, бок міру, не толькі словамі, але малітвай, заклікаў папа Францішак. Святы айцец прапануе правесці ў пятніцу 27 кастрычніка дзень посту, малітвы і пакаяння, да якога ён запрашае далучыцца людзей розных хрысціянскіх канфесій, тых, хто належыць да іншых рэлігій, і ўсіх тых, хто імкнецца да справы міру ў свеце. Няхай далучацца да гэтай ініцыятывы паводле свайго меркавання. 27 кастрычніка у 18:00 па рымскім часе у базыліцы святога Пятра мы перажывем гадзіну малітвы ў духу пакаяння, каб прасіць аб міры ў гэтым свеце. Прашу ўсе партыкулярныя касцёлы удзельнічаць у падрыхтоўцы падобных ініцыятываў з удзелам Божага народа, заклікаў папа Францішак. Далучаючыся да просьбы святога айца, канферэнцыя каталіцкіх біскупаў Беларусі заклікае вернікаў нашай краіны, кожнага хрысціяніна, а таксама кожнага чалавека добрай волі, якому неабыякавы мір на свеце, 27 кастрычніка зрабіць днём посту, малітвы і пакаяння ў намеры міру. Звяртаемся з прапановай і просьбай да кожнага пробашча ў Беларусі,
каб па магчымасці 27 кастрычніка ў 19:00 па беларускім часе, это адпавядае рымскаму 18:00, далучыцца ў малітве да святога Айца з адмысловым набажэнствам аб міры, паводле ўласнага меркавання. На гэтую Божую справу ад усяго сэрца благаслаўляем каталіцкія біскупы Беларусі. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле,